закрытые у своем свете, подозронные и заполоханные. Ужо не сустракаюцца адно з адным, не размаўляюць і не глядзяць адно на аднаго. Яны заблакаваныя, спаралізаваныя, як і ўсё грамадства. Мы добра ведаем, што нельга падарожнічаць, нельга сустракацца. Можна сказаць, што так званая глобальная вёска вярнулася ў чарговы раз. Згрупаванне шматлікіх малых асабістых вёсак. Кожны думае толькі пра сябе і глядзіць на іншых падазрона. Гэта праўда, але аберагаючы сябе, мы ўсё болей аддаляемся адзін ад аднаго. Усе паведамленні, якія нам перадаюць сродкі масавай інфармацыі, засяроджваюць нас на нас саміх. Будзьмо моцнымі, усё будзе добра. Мы павінны верыць у сябе. Быццам вырашэнне гэтай сітуацыі знаходзіцца выключна ў нашых руках. Мы праўда так думаем? Мы, салезіянская сям'я ксяндза Боско. Мы, хрысціяне. Мы, мужчыны і жанчыны. Жаданыя і любімыя Богам, каб стаць адбіткамі Яго дабрыні. Променем надзеі, які адкрывае нас на вялікую надзею, якой з'яўляецца Бог. Дык паспрабуйма адлюстроўваць любоў Бога. Адлюстроўваць гэтае святло, якое чыніць усё новае. Мы павінны быць рукой, якая зменіць каштоўнасці і перспектывы. Пераўтварайма індывідуалізм у братэрства, у салідарнасць. Не ведаю, колькіх дамах я была і колькі рэчаў я прыносіла. Ведаю толькі, што такога раней не здаралася. Звычайна я прывозіла бяздомным ежу, але на гэты раз мела з сабой рэчы, якімі я карыстаюся таксама дома. Бо гаворка ішла не толькі пра матэрыяльную дапамогу, але і пра абмежаванне свабоды. Гэты чалавек не мог рухацца, не мог выходзіць і ў адзіноце павінен быў з усім змагацца. На працягу гэтых 2 хвілін чалавек адчуваў сябе менш самотным. Толькі момант, але адчуваў сябе менш самотным. Дзіўна быць збоку, прысутнічаць без магчымасці быць разам. Я не мог уваходзіць, я мог толькі дастаўляць рэчы. Адным разам я запытаўся, як тваё імя, іншым разам, ці ўсё ў цябе добра. Штодзённа, з якой я ніколі не сустракаўся раней. Абсалютна новая сітуацыя. Ты павінен пайсці туды, дзе ты бачыш нейкую цяжкасць. Але калі ты ніколі не сустракаўся з падобнай цяжкасцю, то як можаш ёй супрацьстаяць? Па тэлебачанні іх называюць новымі беднымі. І, быць можа, гэта праўда, таму што не ўсе бедныя аднолькавыя. Хоць усе яны адчуваюць голад, але гэты голад розны. Бо можа быць голад ад недахопу хлеба альбо культуры. Ці голад ад недахопу аўтаноміі, годнасці, інтэграцыі. Усе патрабуюць адпаведнай прасторы і прыязных людзей. Ёсць тыя, хто нарадзіўся бедным, як і тыя, хто прызвычаіўся быць бедным. Тыя, хто стаў бедным у адзін дзень, як і тыя, хто абяднеў з цягам часу, таму што іх нястомна абкрадалі. Ёсць таксама тыя, хто з'яўляецца бедным, але гэтага не прымае. Не заўсёды лёгка да іх наблізіцца, усе яны розныя. У нас яны знайшлі сям'ю, мы стараліся іх прыняць, суправаджаць і падтрымліваць, робячы іх нашымі настаўнікамі. Мы ствараем сям'ю, якая не спіць ноччу, разважаючы над тым, што павінна зрабіць, што прыдумаць, каб заўтра забяспечыць іх хлебам, якога яны патрабуюць.
Ператвараем ізаляцыю ў зручны выпадак, каб знайсці уласную аўтэнтычнасць і каб па-сапраўднаму і шчыра сустрэцца. Я не думала, што гэта будзе так. Хоць ведаю, што мы карыстаемся сацыяльнымі сеткамі, каб кантактаваць з моладдзю. Аднак падтрымліваць гэты кантакт вельмі цяжка. Селфі альбо пост – гэта не цяжка. Здараецца, што мне трэба кантактаваць з маладымі. Але я гавару сабе, што зраблю гэта пасля, зраблю гэта пазней. Але так быць не можа, бо я павінен гэта зрабіць. Таму што я ведаю, што на дадзены момант блізкасць можа быць выказана толькі такім чынам. Як толькі пачаўся лакдаун, я скантактавалася з людзьмі, якіх ужо суправаджала ў тэрапіі, каб працягваць далейшыя сесіі з дапамогай відэа. Але што рабіць з тымі, хто не мае сувязі, альбо не ведае, як гэта зрабіць? З іншага боку, што рабіць з тымі, хто ўвогуле не лічыць, што павінен размаўляць? Мы ўсе дадзім рады, мы не можам заставацца адны. Мы павінны сустракацца. Мы павінны разумець, уяўляць, суправаджаць, прадухіляць. Нас папрасілі, каб мы былі актыўнымі ў стрыманні віруса. То спрабуем гэта рабіць? Я ніколі раней не праводила відэаразмовы, а цяпер праводжу так лекцыі. Але Джузеппе не далучаецца, таму што не мае камп'ютара. У Кэры заўсёды знікае сувязь, таму што яна павінна падлучацца з працы сваіх бацькоў, дзе ўвесь час штосьці адцягвае ўвагу. Дома ў Лукі няма АДСЛ, а ў Марыі адным падключэннем карыстаецца яшчэ 5 яе братоў. Гэта не дыдактыка падводзіць. Нас не хвалюе, ці памятаюць яны даты альбо канкрэтнае прозвішча аўтара. Важна тое, каб Джузеппе, Марыя, Лука і К'яра не адчувалі сябе самотнымі. Адпаведна, я зараз не займаюся нічым іншым, як толькі рассылаю СМС. Перайдзем жа ад падзелу да адзінства, ад спрэчкі, недахопу павагі і распаду да аб'яднання сіл і згоды. Перайдзем жа ад зняходжвання і песімізму да даверу і надзеі. Перайдзем жа ад замкнёнасці і позірку на іншых як на пагрозу і праціўніка да таго, каб адчыніць нашы дзверы і сэрцы для прыняцця другога чалавека. Ад спусташэння да гарызонту звышнатуральнага. Мы верым у сонца, якое заўсёды свеціць. Але ці ў стане мы убачыць гэтае сонца? А перадусім, ці ў стане мы паказаць яго і яго плады свету? Дзякуючы сонцу, усё прарастае і квітнее. А Божае сонца дае нам новую вясну. Менавіта так, новую вясну. Але мы з'яўляемся людзьмі вясны ці восені. Бог прамаўляе да нас праз мноства людзей вясны. Праз людзей, якія здолелі жыць з надзеяй. Давайте падумаем пра нашага айца, ксяндза Боска, які ўсё жыццё жыў ахоплены гэтай цнотай. Змагаючыся з мноствам цяжкіх сітуацый, трагедыямі і болем, ён вучыў нас, што дарога веры і надзеі дае неабходную сілу для дзеяння, для дапамогі і змянення стану спраў, альбо, па меншай меры, для іх паляпшэння. Ксёндз Боско выходзіў па-за праблемы, а сілу, якая дапамагала глядзець удалячынь, давалі яму вера і надзея. Паразважаем, напрыклад, пра сітуацыю, звязаную з халерай. Былі людзі, якія клапаціліся толькі пра сябе і свае патрэбы. У той час, калі ксёндз Боско і яго хлопцы, як і многія іншыя, цяжка працавалі, каб дапамагчы усім перамагчы трагедыю. А гэта таму, што ніхто не можа збавіць сам сябе. Калі ў цябе ёсць хтосьці, хто цябе любіць, то цябе ўратуе. І ў нас ва ўсіх ёсць Бог, які нас любіць. Свет без Бога – гэта свет без надзеі. Таму мы павінны прапанаваць дарогу сапраўднай веры, каб магчы практыкавацца ў надзеі.
Давайте практыкавацца ў надзеі, бо мы ведаем і адчуваем, што з намі Бог. Адкрываємо надзею ў малітве, наноў знаходзячы ў ёй сустрэчу з Езусам. У малітве, якая з'яўляецца слуханнем і сустрэчай з Богам. У малітве, якая мае моц нас перамяніць, адчыніць наш розум і сэрца і даць адчуць, што мы не адны. Адшукаем жа надзею ў дзеяннях, у працы, у штодзённасці, таму што гэта месцы, дзе мы вучымся спадзявацца. Урэшце рэшт, калі чалавек робіць штосьці, каб змяніць сітуацыю, то тое, што ён робіць, не з'яўляецца толькі надзеяй, але здольнасцю з даверам і надзеяй. Марыць убачыць плады сваіх уласных учынкаў. Давайте паглядзім на пакуты і боль. Гэта рэаліі, якія часта замест неахвочвання дазваляюць нам адкрыцца на надзею. Мы больш не можам быць супраць адно аднаго. Мы павінны адно аднаго падтрымліваць. Мы павінны падумаць пра тых, хто знаходзіцца ў горшай сітуацыі, чым мы. Зараз цяжка. Будзе так, як хоча Бог. Я перакананы, што раней ці пазней гэта скончыцца. Паставім жа сябе на месца іншых і будзем усе дапамагаць адно аднаму. У мяне нічога няма. Даверымся Марыі. Яна будзе ведаць, што рабіць. Усё вагаецца, усё недакладна. Ніхто не ўратуецца адзін. Мы ўсе важныя. Падчас найбольшых крызісаў згасае шмат рэчаў. Шмат упэўненасцяў, якія мы думалі, што маем. Але не знікаюць вялікія каштоўнасці Евангелля. Таму мы, як салезіянская сям'я ксяндза Боско, на працягу ўсяго нашага жыцця і існавання чалавецтва павінны даваць евангелічныя адказы. У той дзень, калі ўсё скончыцца, прыемна будзе зразумець, што нічога не згублена. Ніводная усмешка, ніводная сляза, ніводнае намаганне, ніводная малітва. І калі Бог прамовіць апошняе слова свайго благаслаўлення, вось, чыню ўсё новае. Мы будзем плакаць, гэта дакладна, але будзем плакаць ад радасці, бо мы даверыліся Яму. Бо ў цяжкасцях і крызісах на Яго паклалі надзею. Ты бачыш новае святло, якое нараджаецца і адлюстроўваецца ў тваіх вачах? Уся надзея там. Разам асвятляйма гэты свет.